Книга «Мобиль» едзе да Любові Сергеевны. Яна вялікая аматарка дэтэктываў і сямейных раманаў. З Пружанскай раённай бібліятэкай сябруе ўжо даўно. За гэты час тут вывучылі літаратурныя густы чытачкі. У няпросты эпідэміялагічны перыяд жанчына бавіць час дома, але ад улюбёнага занятка не адмаўляецца. Кнігі замовіла па тэлефоне, якія і прывезлі ёй на адмысловым аўтамабілі. Девочки уже знают, я позвонила, они, пожалуйста, только скажите, что вам подобрать. Все, подобрали. Они уже знают, что у меня там есть что-то намечено, или там моя вот это одна книжка такая получилась. И все. А эти снимите там с меня. Увогуле магчымасць замовіць кнігу па тэлефоне у чытачоў Пружанскай цэнтральнай раённай бібліятэкі ёсць ужо даўно. Зараз дыстанцыйная работа мае асаблівую неабходнасць, тым больш для сельскай мясцовасці. Изучили опыт работы российских библиотек, опыт библиотек Брещины. У нас онлайн-библиотеки созданы замечательные. Это Лунинецкая библиотека, Брестская детская библиотека. И наши коллеги по Брестской области очень активно ушли именно работать онлайн. Замовіць кнігу вельмі проста. Для гэтага неабходна азнаёміцца са спісам літаратуры на сайце бібліятэкі. Пасля патэлефанаваць і ў бліжэйшы дзень-два неабходную кнігу даставіць дадому. У нас на сайте очень много рекомендаций. То есть вы можете почитать, вот рекомендуется такая книга, и вы заинтересовались. Мы стараемся кидать всегда буктрейлеры. То есть, например, чтобы больше раскрыть содержание этой книги, заинтересовать. Много экранизаций, мы про них рассказываем тоже. То есть, если вы даже не знакомы с этой книгой, мы постараемся вас заинтересовать, познакомить, чтобы вы захотели ее прочитать. Пружанскія бібліятэкары спадзяюцца, што такая паслуга, дарэчы, бясплатная, набудзе папулярнасць сярод чытачоў. Тым больш тых, хто не мае магчымасць наведаць бібліятэку самастойна. Таксама зараз тут распрацоўваюць яшчэ адзін праект – чытанне па тэлефоне казак для самых маленькіх.